пагонім про Тихановскую. Что ж там кринжанула Тихановская? Ну, акрамя того, что она кринжанула, что сегодня там 2 гады, як Сергей Тихановский у режиме инкоммуникада, и нема ніяких звесток про его. На тыдні Светлана Тихановская кринжанула тым, что зрабіла заяву, что без правды демократия не выживе. Ось, без правды демократия не выживе. І пасля ось гэтай заявы я зразумеў, чаму у Беларусі нема дэмакраты. Таму што тая ж самая Тихановская не любіць праўду. Не любіць праўду, не любіць законы, а любіць, калі ўсё зручна. Таму што, як мы ведаем, Сергей Тихановскі ёсць у базе міратворец, і ёсць ён у базе міратворец не там за нейкія пасты, лайкі ці гэтак далей, як некаторыя там людзі праплачаныя, напрыклад, дадаваліся ў гэты самы міратворец. А ён там простое, што наведваў тэрыторыю тымчасова акупаванага Крыму, заязджаючы туды не з тэрыторыі ўласна Украіны. Што ёсць парушэннем закону ўласна Украіны. І калі у Светланы Георгіевны запыталі, а як бы, а не хочаце выбачыцца за мужа, што ён ось у такі ось спосаб парушаў закон Украіны і заехаў у Крым праз Керченскі мост. На што Светлана Георгіевна, недолго думаючи, сказала: ну, может, ему так просто было удобнее. І выбачацца, вядома ж, яна ні за што не стала. Таксама Светлана Георгіевна прыхоўвае тую праўду, што яе муж ёсць шанавальнік таго самага усімі украінцамі любімага рускага міра, што нават зафіксована на відэаматэрыялах, якія я вам зараз прадэманструю. Сейчас просто 98% белорусов говорят по-русски. Ну, и я один из них. И думаю по-русски. Но не по-российску, как некоторые говорят. По-русски. По-русски. Потому что русский мир намного больше, чем территория Российской Федерации, ребята. Русский мир — те, кто говорит по-русски. И думает по-русски. Усё, што вам трэба ведаць, гэта тое, што русский мир, он гораздо шире территорий Российской Федерации. Ось. І ось 2 гады ўжо як Сергей Тихановскі ў рэжыме інкамунікада, і хер знае ўжо колькі гадоў ён сядзіць за кратамі. І як жа пересечным беларусам жыць без Сергея Тихановскага? Хто ж, як не Сергей Тихановскі, за расійскія грошы будзе ездзіць па беларускіх сёлах і распытваць там у мясцовых жыхароў, як жа ім пагана жывецца пры Лукашэнку. Вядома, акрамя Сергея, з гэтай задачай ніхто не справіцца. Таму вельмі беларусы зараз пакутаюць, яны вельмі расчараваныя тым, што няма каму за расійскія грошы ездзіць па сёлах і распавядаць пра тое, які Лукашенко паганы, і як дрэнна пры Лукашэнку жывецца людзям у сялі. Але чамусьці пра гэта Светлана Георгіевна, пра гэтую праўду, якая з яе словаў не можа, скажем так, спрыяць усталяванню дэмакратыі, пра гэтую праўду Светлана Георгіевна ўсё ж такі казаць не любіць. Яна любіць казаць пра штосьці іншае, за што, уласна, расійскімі грошамі і ў свой час атрымліваў Сергей зарплатню. І завдякі якім грашам той самы Сергей прыязджаў з Расіі з купай грошей, купаваў электроніку, тэхніку, уласна, для таго, каб ездзіць па сёлах, записваць, які Лукашенко паганы, рэтрансляваць гэта на сваім канале, на якім раптоўна з'явілася пад 200 000 падпіснікаў. З'явіліся грошы ў Сергея, каб плаціць монтажорам, плаціць звукааператарам, арендаваць студыю. Все гэта, звычайна, ён зарабіў на шабашцы, на стройцы ў Маскве. Гэта не былі спецслужбы, якія яго фінансавалі.
гэта ўсё наклеп, я ў гэтым пераконаны, таму не будзем нагаворваць.